У Беларусь экстрадировали сур'ёзнага злачынцу, аднаго з апошніх удзельнікаў легендарнай банды Морозова. Гэтая групоўка дзейнічала ў Гомелі і вобласці з канца 80-х і да пачатку 2000-х. Морозаўцы лічыліся найбольш вялікай і ўплывовай бандай на тэрыторыі ўсёй Беларусі, а сваю назву атрымалі ад прозвішча аднаго з лідараў – Сергея Морозова. На піку гэтая групоўка налічвала каля 50 чалавек, а месячныя даходы банды, якая займалася рэкетам і забойствамі, складалі да мільёна даляраў. Яны паспяхова падкупалі сілавікоў, міліцэйскае начальства і нават некаторых пракурораў, але ж у выніку больш за 40 бандытаў затрымалі і судзілі. Траім, у тым ліку і лідару банды Морозаву, вынеслі смяротныя прысуды. Астатнім далі ад 6 і да 20 гадоў. Але ж некаторыя злачынцы змаглі збегчы падчас масавых затрыманняў удзельнікаў банды, і цяпер аднаго з іх затрымалі ў Казахстане і выдалі ў Беларусь. Вядома, што мужчыну завуць Віктор Рэцкі, і ён хаваўся ў Казахстане ажно 19 гадоў. Рэцкі нават меў фальшывы пашпарт на імя ўраджэнца Украіны Александра Белага. Так, бандыт выбраў сабе новае імя і прозвішча як у галоўнага героя серыяла «Брыгада». Праўда, канспірацыя, як бачым, у выніку не дапамагла. Па словах беларускіх сілавікоў, бандзе Рэцкі выконваў ролю штатнага кіллера, таму прысуд яго чакае вельмі жорсткі.